Свядомасць неафіта, як стаць як дзіцё і не страціць здзіўлення перад Богам. Філасофія пачынаецца са здзіўлення. Так казаў Арыстоцель. Прывітанне, сябры, мяне завуць отец Андрей Буйніч. Мы сёння паговорым пра свядомасць неафіта, таго, хто толькі ступае на шлях веры. Чым яго свядомасць можа нас зацікавіць? Чым яна адрозніваецца ад свядомасці прасунутых на дарозе веры хрысціянаў? Неафіт можа у нас асацыявацца з юнацкім максімалізмам, з перабольшаным энтузіазмам, некрытычным мысленнем і прыняццем усяго таго, што тычыцца яго новай веры. А можа гэта ўсё ж той, хто мае адкрыты розум і сэрца, той, які з пакорай і без цынізму прымае новыя веды, шчыра і з любоўю хоча пазнаваць Хрыста? Неафіт, нібы дзіцё, хай і дарослае, такі сабе Форест Гамп, які глядзіць на свет так, як быццам бачыць яго ўпершыню. Цалкам магчыма, што менавіта гэта меў на ўвазе наш Господ Ісус, калі казаў: «Калі не навернецеся і не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў Царства Нябеснае». Такім чынам, неафіт – гэта не проста нованавернены, не проста новы хрысціянін. Гэта чалавек, які яшчэ не згубіў здзіўленне ад Евангелія, ад Ісуса. Яго вера не зашклела, не ператварылася ў руціну. Ён гарыць, ён прагне ведаць Бога. Ён яшчэ не навучыўся, як правільна маліцца, ён проста размаўляе з Богам. Яго яшчэ не навучылі лекцыю дзвіна, ён проста чытае Біблію і адчувае, што гэтае слова, якое Бог кіруе да яго. Ён не паспеў пачытаць вучоныя кнігі па літургіі. Ён проста з захапленнем уключаецца ў супольны спеў і перажывае першы сэнс богаслужбы, які яму адкрываецца. Ці памятаем мы сябе неафітамі? Ці памятаем, як гарэла нашае сэрца? Ці памятаем, якімі шчырымі і адкрытымі мы былі? Неафіт не прэтэндуе на духоўны аўтарытэт. Ён бачыць аўтарытэт у іншых. Ён слухаецца, вучыцца, радуецца кожнаму адкрыццю. Быць неафітам – гэта перажываць духоўнае дзяцінства. Дзяцінства, калі нашае сэрца кліча: «Абба, Ойча», калі мы разам са святым Аўгустынам гаворым: «Не ведае сэрца наше супакою, пакуль не супакоіцца ў табе». Шукайце Господа, пакуль можна яго знайсці, так кажа прарок Ісая. І мы верым, што гэта не проста пабожныя словы, але інструкцыя да дзеяння. З цягам часу мы прызвычайваемся да малітваў, да літургіі, да слоў пісання, да споведзі. І ў гэтым ёсць небяспека. Мы перастаем чуць, мы страчваем свежасць, мы становімся экспертамі у духоўнасці, але забываемся, што нават апостолы не разумелі Хрыста цалкам. Вось чаму Христос заклікае: будьце як дзеці. Будьце як дзеці, а не будьце як тэолагі. Ці можна вярнуцца ў гэты стан духоўнага дзяцінства? Так. Христос кажа Нікадзіму: трэба вам нарадзіцца нанова. І часам гэтае нараджэнне адбываецца праз пакуту, праз крызіс, праз новы віток веры. Але яшчэ часцей праз прашчэнне Бога аб новым сэрцы. Сэрца чыстае стварыў ва мне Божа, і дух правы аднаві ўнутры маім. Як культываваць, як выхоўваць свядомасць неафіта ў духоўным жыцці? Мы можам паспрабаваць чытаць Евангелие як упершыню, без прадузятасці. Гэта я ўжо чытаў, гэта я ўжо ведаю. Мы можам дзякаваць Богу за простыя рэчы, за дар веры, за добрае надвор'е, за сям'ю. Мы можам задаваць яму пытанні, як дзіця, што пытаецца: чаму? Маліцца спантанна, проста, шчыра, прызнаваць, што шмат яшчэ не ведаем і не разумеем у сваёй веры, і гэта нармальна. Свядомасць неафіта – гэта не нешта слабое, пачатковае, непаўнавартаснае. Свядомасць неафіта – гэта моцны падмурак хрысціяніна. Бо той чалавек, які гуляе не па правілах, бо не ведае, што яны ёсць,
Бо той чалавек, які перакрочвае межы, бо не ведае, што яны існуюць, бо той чалавек, які ставіць перад сабой мэты і дасягае іх, бо ніхто не сказаў яму, што яны нібы неасягальныя, такі чалавек спаўняе словы Хрыста. Калі будзеце мець веру з гарчычнае зерне, то скажаце гэтай гары перайдзі адсюль туды, і яна пяройдзе, і нічога для вас не будзе немагчымага. Толькі маючы свядомасць неафіта, свядомасць пачаткоўца, мы здабудзем чыстае сэрца. А вядома, што шчаслівыя, чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць.